Пры дапамозе лялек з пластыка, картона, тканіны, святла і музыкі іспанец Дэвід Зуазола знаёміць брашчан з перажываннямі свайго школьнага дзяцінства. Гэта вельмі цікава зараз, калі мне 42, праз 30 гадоў распавядаць гэтую гісторыю. Ужо каля 20 гадоў вандрую па свеце з прадстаўленнямі. Для іх мне патрэбна толькі святло. Я не набываю лялькі, таму што гэта дорага, а вырабляю іх з другаснай сыравіны. Как объяснить, что предпринять? А не ты ли рвался с неудержимой силой из сцен семинарии на стремнину жизни, чтобы хоть в чем-то изменить ее к лучшему? Нуждаются ли эти концы в тебе? Необходимо ли им, чтобы ты вмешивался в их дела и поступки? Сваё разуменне і бачанне падзей вядомага твора Чингиза Айтматова-Плаха на фестывалі прадставіў Падольскі драматычны тэатр з Расіі. Акцёры ў пастаноўцы кіраўніка калектыву Олега Ефремова прадстаўляюць прытчу аб чалавеку, які імкнецца падпарадкаваць сабе Бога і уступае саюз з д'яблам. Так получилось. Я знал роман, и у меня тоже было ощущение, что, наверное, он уже из прошлого века. И вдруг показалось, что нет, что очень про сегодня. Спектакль «Апошняя гульня» тэатральнай асацыяцыі і тран з Алжыра – гэта фізічны тэатр, дзе цела акцёра адначасова і дэкарацыя, а голас – крыніца музычнага рытму. Не ўсё і не ўсім у фестывальных пастаноўках адразу зразумела, але і ў гэтым асаблівы смак брэсцкага форуму. Ёсць над чым паразважаць і аб чым паспрачацца падчас штодзённых абмеркаванняў, дзе сустракаюцца акцёры, рэжысёры і крытыкі з розных краін. Белая вежа – гэта месца, дзе сыходзяцца розныя светы і культуры. Вот эта мультикультурная составляющая – это самое ценное любого фестиваля. И вот то, что здесь возникают и приезжают театры из Африки, из других стран, но это просто пополняет палитру, это обогащает нас. Думаю, что вот заслуга Белой вежи в том, что он имеет возможность и желание пригласить вот эти спектакли из других континентов, другой стилистики, другого мира. Фестываль працягваецца. Наперадзе яшчэ шмат сустрэч, а значыць і новых адкрыццяў. Аліса Грыгарчук, Александр Сівіцкі, Юрый Плінда, Тыгран Акапян, тэлерадыёкампанія «Брэст».